Першы крок у дарослае жыццё. У раённым доме культуры адбылося ўрачыстае ўручэнне пашпартоў юным грамадзянам Шклоўскага раёна. На мерапрыемстве пабывала і наша здымачная група. У раённым доме культуры 14гадовыя дзяўчынкі і хлопчыкі атрымалі галоўны дакумент грамадзяніна – пашпарт, які сімвалічна адкрывае перад імі дзверы ў дарослае жыццё. Мерапрыемства традыцыйна адбылося напярэдадні 15 сакавіка, Дня Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Штогод урачыстае ўручэнне пашпартоў праходзіць ва ўсіх рэгіёнах краіны у межах акцыі Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі «Мы грамадзяне Рэспублікі Беларусь». Раздзяліць важнасць падзеі ў жыцці юнакоў і дзяўчат прыйшлі прадстаўнікі кіраўніцтва раёна і грамадскіх аб'яднанняў. Пад гучныя апладысменты намеснік старшыні райвыканкама Александр Іваненка і чэмпіён Еўропы, майстар спорту міжнароднага класа Сергей Роганаў уручылі маладым людзям пашпарты и памятные подарунки – Конституцию Республики Беларусь. Сегодня мы получили свой первый важный документ. Мы осознаем себя частью белорусского общества. В будущем я считаю, что мы можем сделать огромное количество всего полезного для нашей страны. Например, я хочу стать переводчиком, или же фотографом, или журналистом в Беларуси. Яшчэ адзін прыемны момант цырымоніі ўручэння членскіх білетаў Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі. Актывістам іх уручыла выконваючы абавязкі першага сакратара Шклоўскага раённага камітэта грамадскага аб'яднання Юлія Дзерышева, якая ўпэўнена, што сёння член маладзёжнага грамадскага аб'яднання – гэта актыўны малады чалавек. Сегодня это достаточно активный, интересный, жизнелюбивый и, главное, интересующийся жизнью своей страны и всего общества человек. То есть человек, которому не безразлично то, что происходит сегодня у нас как в стране, так и в нашем районе, то есть в нашей Шкловщине. А у нас таких очень много ребят, и поэтому вот самые такие достойные и активные сегодня собрались в этом зале. Святам гэты дзень стаў для ребят, якія папоўнілі рады піянерскай арганізацыі. Быть пионером для меня значит помогать своим друзьям и близким, хорошо учиться. Пионер – это всегда пример для других, поэтому я хочу быть примером для всех, кто младше меня, и чтобы они были таким же, как я. Не абышлося на ўрачыстасці без падарункаў. Музычныя нумары прагучалі ў выкананні выхаванцаў дзіцячай школы мастацтваў. Гэты дзень назаўсёды застанецца ў памяці юных шклаўчан, таму што падараваў зарад пазітыву, атрыманага ад мноства цёплых слоў. Я хотел бы пожелать всем нашим ребятам, которые сегодня получили паспорта, которым сегодня были вручены членские билеты БРСМ, тем, кому был повязан пионерский галстук, быть амбициозными, быть крепкими, сильными, напористыми. Не секрет, что будущее страны и наше будущее зависит от того, насколько наша молодежь сможет реализовать себя. Государством прилагаются все возможные меры для этого. И только вперед, дерзать, и все у нас получится.